W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętniejszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Najświętniejszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Najświętniejszy Sakrament. Chwilę minuczek do Bożej miłosierności za всіх, кому свою молитву обіцяли, хто її потребує, а в добрym podgotoўцы на свят з мертвых паўстання, а так само в добрым перажыці іх, а в навяртанні, дай Боже, разнаць наших близких всего свету, за наши семьи, справе супокою во всем свете, а так само за души учистых терпящих и за тых, кто в эту годину Божьей милосердности канає и помирает. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między żeńczynami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, teraz i w śmierci naszej. Amen. Wieru Boga i cały Mamutnego Stworiciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty z Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony przy Pąckim Piłacie, ukrzyżowany, pomierł i był pochowany, zeszł do otchłani na trzeci dzień woskres pobiegłych, uzejszł na niebo, siedzieć prawa ruch Boga, a nie cały Mamutnego, оттуль przyjdzie судить żywych i pomierłych. Święty Kościół katolicki, jedyna świętych, odpuszczenie grzechów, воскрешение тела, życie wieczne. Amen. Отче Предвечный, первый победил и кровь, душу и Господь, наивечного Сына Твоего, Ивана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до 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 всего свету. Ojcze Przedwieczny, oferuję Tobie ciało i krew, duszę i woskres najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как перепросить за грехи наши и всего свету. Теле Его болезной муки.
Будь милосердный до нас и до всего света. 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 Будь mилosердny dla nas i do całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Tobie ciało i krew, duszę i woskać najmilejszego Syna Twojego i Pana naszego Jezusa Chrysta. Просить за грехи наши и всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Dzielę Jego bolesnej muki. Будь милосердный для нас и до всего света. Отче Предвечный, офиарую Тебе тело и кровь, душу и воскрес, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Капера просить за грехи наши и всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Через Его болезни муки. Будь милосердный для нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad wszystkim świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad wszystkim świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad wszystkim światem. o krov i woda, jaka je wybrula z najświętszego serca Jezusa, jest królnica miłosierności dla nas, zawierając Tobie. O krov i woda, jaka je wybrula z najświętszego serca Jezusa, jest królnica miłosierności dla nas. O krov i woda, jaka je wybrula z najświętszego serca Jezusa, jest królnica miłosierności dla nas. Jezu, zawierając Tobie. Święta siostra Faustyna, modlij się. Święty Jan Paweł II. Błogosławiony ksiądz Michał Zapoćko. Błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Usie święty Jaworzyja, za duszy uczystujący, czyje dobry i jego nasz Panie. Niechaj odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Powstań. Hosanna Synu Dawida, błogosławiony Той, kto przychodzi w imię Pana, Władar Izraela, Hosanna na wyżyniach. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. Witaję Was na tej świętej mszy, niedzielę wierną, inaczej palmową, kto by сказал,
неважна што, але збірае нас тут така адна рэч, не гэтыя галінкі, яны бы нічога не азначалі, каб гэта не Jesús Христос, які прайшоў праз зямлю, каб даць нам прыклад нашага жыцця, каб мы маглі ў якісьці спосаб імкнуцца да таго, што Божая, адарвацца ад гэтых зямных дабротаў, а паглядзець у звышыню. Дзякуй вялікі вам усім, што вы прыйшлі. Дзякуй тым, хто набывае у нас тут вербачкі на нашай тэрыторыі, як усе ведаем, усе ахвяры складзеныя на будаўніцтва санктуаря Божай міласэрнасці, святыні, якая будуецца і будуецца і будуецца. Пан Бог дасць за 10 гадоў паўстання, а можа благословіць та яшчэ і за 3 хутчэй. Дорогие браты и сестры, с початку Великого посту мы рихтовали наше сердце до этого дня в раз покаяния и учинки христианской милосердности. Сегодня мы собрались разом, как за всем костелом распочать святкование пасхальных таемниц Иисуса Христа. Для исполнения якой он вошел в свой город Иерусалим, как там померти и воскреснуть. Узгадываючи этот звалчий увоход с верой и отданностью, пойдем и мы за Паном, как беручи удел в его крыжовых таямницах, стать удельниками из мертвых повстания Христа. Молимся. Усемогутный, вечный Боже, освети гэтыя галинки Твоим благословением, как с радостью, идучи за Христом Володаром, мы могли праз Его привести до вечного Иерусалим, який живе и владарит на веки вечные. Аминь. Podczas tej świętej Marii i mszy modlił się za pamiernych Jan, Wanda, Wacław, Maria, Mieczysław, Hanna, Bronisław, Jadwiga. Prosić, żeby dobry, miłosierny Pan prowadził im prawiny i przyjął usupólność wszystkich świętych. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты учинил, что наш Спаситель принял тело и помер на крыже, как дать человечему роду узор покоры. Ласкаво допоможи нам наследовать Его приклад в терпении и заслужить удел Его с мертвых повстаний, яки с Тобою живи и владарит в едности Духа Святого, Бог празднуй все веки вечные. Сядьте, как выслушать Божие Слово. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог дал мне мову мудрых, как я ведал, як словом отрывнем знесиленного. Кожную раницу Пан будет на мне, обуджая мой слых, как я слухал его, як учен. Пан Бог открыл ухо мое, и я не заперечил, не отступил назад. Плечи свои я подставил тем, кто бьет, и щеки свои тем, кто выдирая бороду мою. Обличия своего я не отгорю от зневаг и оплеваний. Пан Бог да помогает мне, тому я не буду осоромленный, тому зробил я твар свой,
як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў? Божа мой Боже, чаму мяне пакінуў? Усе, хто бачаць мяне, насміхаюцца з мяне, адкрываюць вусны і галавой ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго, няхай ратуе, калі яму любы. Божа мой Боже, чаму мяне пакінуў? Собаки окружили мяне, зборище злочинця мене обступило, пробили мої ноги. Я могу полечить все мои кости. Боже мой Боже, чаму мяне пакінуў? Я не делюсь вопратку мою між собою, и жертвы кидаюся в одежи мою, але пивами не дивуться к мяне. Сила моя посвящается не надо помогу. Боже мой Боже, чаму мяне пакінуў? Выдавешать меня Твое врата моим, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитесь Пана, прославляйте Его, все потомство Якова восхваляя Его. Нехай боится Его все потомство Израиля. Боже мой Боже, чаму мяне пакінуў? Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Иисус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наравні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнився до людей, і з вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухняним аж на до смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав ім'я йому понад усіляке ім'я, как на имя Иисуса схилилось кожное колено створения небесных, земных и подземных, и как кожный язык вызнавал, что Паном есть Иисус Христос, для хвалы Бога Отца. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Хвала Тобі, благодаря Богу. Хвала Тобі, благодаря Богу. Хвала Тобі, благодаря Богу. Христос принес у себе, будучи послухняним аж на до смерти крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усіляке ім'я. Хвала Тобі, благодаря Богу. Хвала Тобі, благодаря Богу. Мука Пана нашего Иисуса Христа, поводле Матфея. У той час привели Иисуса до наместника, и спытался его наместник: «Ты король юдейский?» Иисус сказал ему: «Ты кажешь». И коли обвинувачивали его першосвятари и старейшины, и он ничего не отказывал, тады каже ему Пилат: «Ти не чуешь, кольки сведчить супроть себе?» И он ни на одно слово не отказал ему. Тому наместник вельми дивился.
На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання народу аднаго вязня. Быў тады у іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: «Каго хочаце, каб я выпусціў вам, Барабу ці Езуса, званага Христом?» Бо ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго, а калі ён засядаў у судзе, жонка ягоная паслала сказаць яму: «Не рабі нічога таму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго». Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі народ, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: «Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам?» Яны казалі: «Барабу». Кажа ім Пілат: «А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом?» Кажуць усе: «Няхай будзе ўкрыжаваны». Ён жа сказаў: «Што дрэннага зрабіў ён?» Але яны яшчэ мацней крычалі: «Няхай будзе ўкрыжаваны». Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а хваляванне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад людзьмі, кажучы: «Не вінаваты я ў гэтай крыві, глядзьце самі». І ўвесь народ адказаў: «Кроў яго на нас і на дзяцей нашых». І адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прэторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту, распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з церня, усклалі яму на голову і далі яму ў правую руку дрысціну. Становячыся перад ім, на калені насміхаліся з яго, кажучы: «Вітай, кароль юдэйскі!» І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве, а калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі ў адзенне ягонае і прывялі яго на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, званае Гальгота, што называецца месцам чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Тыя, хто ўкрыжаваў яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы жрэбій, і седзячы пільнавалі яго там, і змясцілі над галавой ягонай надпіс з віной ягонай: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. Тыя, хто прыходзіў, зневажалі яго, ківаючы головамі і кажучы: «Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні адбудоўваеш яе, уратуй сябе самога, калі ты сын Божий, сыдзі з крыжа». Таксама і першасвятары, і кніжнікі, і старэйшыны насміхаліся і казалі: «Іншых ратаваў, а самога сябе не можа ўратаваць. Ён кароль Ізраіля, нехай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога, нехай Бог вызваліць цябе, калі любіць яго, бо ён казаў: «Я сын Божий». Таксама і злачынцы, укрыжаваныя, з ім зневажалі яго. Ад 6-й гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі да гадзіны 9-й, а каля 9-й гадзіны усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы: «Элі, Элі, лема сабахані», што азначае: Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі: «Ён кліча Ілью». І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў яе ў воцат, насадзіў на трысціну і даў яму піць. А другія казалі: «Чакай, паглядзім, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго». А Езус зноў усклікнуў моцным голасам і сканаў. Усе становімся на калені. Паўстаем. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое зверху аж да нізу. Зямля затраслася, скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі. І выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрашэння
і увайшли в святий город, і показувалися многим. А сотник і тыя, хто вартаваў з імі Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і казалі: сапраўды, гэта быў Сын Божий. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьте, будь ласка. Земля затряслася, могилы открылися, и шмат хто паўстаў и вайшоў у святы город. Представьте себе, когось вы год тому назад, 5, а может 25, поховали, и написано, и некоторые из них показывались многим. Тут это перед вами кто-то з'явився. Еще вечером, там, может быть, и не заснули уже, может, ни один день бы не заснули, мы не могли бы спать. И про все життя ходили бы закрытыми очами, бо убачили того, з'явився перед вами такий живий, померно був би. І якби не був би сонний, а все правильно. Яка ваша реакція була б на це і ваші відносини? Але сьогодні про це говорити вам не буду. Скажу про те, до чого закликає нас це сьогоднішнє успомин пальмової неділі, вірної неділі, коли ми галінками, особливий спосіб, хочемо вітати Ісуса Христа. На узор таких віталій, коли заходив у Єрусалим, я став на освяняці ослицей, разом, которую вели. И люди, которые бачили Мессию, снимали себе одежду, что была клане городин. А те, что не имели ничего, залезали на дерево, зрывали галинки и клали эти галинки перед Иисусом Христом, який ехал. Чего? На пашану. Але час недалекий, несколько дней пройдя, те самые, кто кричал: «Хосанна, королю Давида, Сыну Божьему Хосанна!» Кричали, те, як ми сьогодні почули, на крижці, преч у крижу його. І про цей криж варто було би сказати. Може зазирнуть трошки з другої перспективи. Часами в інтернеті можна вичитати некоторые такие, что не любят костелы, но церковь, что против христианства такие врага наставлены, говорят: а что же ты, Христос, натерпелся? Сколько там не терпел? Звонили в четверг, а в пятницу уже его закатовали. Ну, сутки, нехай за полторы суток терпел. И что это? А некоторые у концлагеря терпели не один день, не 5, годами сидели, не имели чего есть. Матери имели детей, не имели чем их кормить. Ловили пацуков, этими пацуками кормили этих детей. Вот там было терпение собравное. А тут 1-2 дни. Блудное наше такое мышление. Чему? Вот той, кто так говорит, не зная цены терпения Иисуса Христа, який добровольно себе хранил. А он же был Богом. Когда мы докладно читали, вы не прочитали короткую версию. Долгая версия у 3 раза уже. Евангелие, яку я прочитал. И там прихоже написано, что когда Петр достал меч, отнесёк в ухо, Пан Ісус сказав: «Сховай свой меч». Вот, чи я ж не з'являюся Христом Божим, Сыном? Я бы сказал Пану Богу, и в эту всю же минуту передо мной бы з'явилось, як треба бы 12 заступствов ангельских хоров, які бы за меня повстали и воевали. А я не до этого пришел. Я пришел, как добровольно отдать свое життя. Як чоловік добровольно витягнув руку по грех, як у сьогоднішньому сучасному світі добровольно на грех витягує. Ніхто нас до його не примушає. Та чим є це терпіння? В одной із святиняв є така скульптура древняна, яка показує святую сім'ю. Є Матір Божа, яка працює в кухні. Є святий Юза, який з пілою щось робить. И есть Пан Иисус маленький, как дитя. Не знаешь, сколько ему годиков, не вам там еще 12, 9-10. И он выстроил уже крышу. И показывает другой рукой на этой крыше. Некоторые теологи спрачаются, чи Пан Иисус у таком возрасте, маючи 10 годов, ведал, что ему треба буде вытерпеть, какие муки перенести, какие зневоления, как его будут оплевывать, как его будут катовать. Мы этого не ведаем. Але ведаем одно, поводле Святого Писания, что на початок своего обвещения Божьего Слова, когда имел более-менее 30 годов, уже одразу, в самому початку своей діяльності, праці,
душпастырскай, можна сказаць, уже апостолам тады гаварыў. І на гэта звяртаў увагу ім, што Сын чалавечы, гаворыць па сябе, прыйдзе момент, што мяне поймаюць, будуць катаваць, будуць бінчаваць, выдадуць на ўкрыжаванне, заб'юць. Але на трэці дзень я з мёртвых паўстану. На трэці дзень я з мёртвых паўстану. Гэта азначае, што Ісус Христос имел гэтую свядомасць уже ў возрасце паўнаце жыцця. Бо 33 гады аддаць сваё жыццё – это сам росквіт жыцця, і чалавек сам развіваецца, самое лёгкое ему все даецца в гэты возраст жыцця. Ісус Христос аддае жыццё, цалкам добровольна, задарма, нічога не чакаючы. І гэтая свядомасць, прадстаўце себе, я думаю, што з'яўляецца большай мукай, чым фізычнай мукай. Бо калі нас фізычна мучаюць, то мы ведаем, што нам баліць, што нам лячыць, што нас турбуе. А гэтая мука, прадстаўце себе, каб хтосьці з вас даведаўся, што мае пайсці за некалькі месяцаў на паважную аперацыю. І пасля гэтай аперацыі ўрачы доктара гавораць, што вашае жыццё невядома, чым пражывець, ці не. А можа, вы будзеце калекаю, а можа, вы будзеце святым на ўсё жыццё, а можа, ніколі не будзеце чуць, а можа, ваши рукі аднімуцца, што можа, зусім не будзеце хадзіць, і вас будуць вазіць на інваліднай колясцы. Якае ваше турбаванне было вы ў гэты момант, думаючы, перажываючы, і чакаючы на гэтую аперацыю, чи нам удасться, чи не удасться, але трэба яе прайсці. Напэўна, ні адзін з вас, я бы, напэўна, не спаў такі начей і дней раздумваючы над сваім жыццём, як будзе пасля аперацыі, як маё жыццё зусім трэба будзе змяніць, і каго трэба будзе перабудаваць. І гэта такую самую свядомасць мае Ісус Христос, бо навучае апостолаў і ведае, і разумее, якія цярпенні трэба будзе перажыць, каб збавіць чалавечнасць. І не проста з прымусу, а з любові да кожнага з нас, з любові да кожнага чалавека. Віктор Бандурэўскі, пісьменнік, напісаў: «Найбольшая мука тады, калі яе яшчэ няма». Найбольшая мука тады, калі яе яшчэ няма. Чаму? Бо мы уже на яе чакаем. Невядома, якая яна будзе. Цярпенне меряецца ўражлівасцю сэрца. Наступны пункт майго казання. Як гэта зразумець? Яшчэ з адной стараны гэтая мука Ісуса Христа ёсць і перажываецца. У якім сэнсе? Напрыклад, ідучы праз вуліцу, я камусьці там перабягу дарогу альбо заеду аўтамабілем на тую дарогу. Там хтосьці на мяне можа адкрыць фортачку альбо сказаць якісь дрэнныя словы. Я гэтага чалавека не знаю. І гэтыя дрэнныя словы буду памятаць 5 хвілін, можа максимум 10 хвілін, а я ўжо забуду. Найболей баліць, калі мы гаворым найбліжшае. Альбо калі мы ад блізкіх, калі бы жонка пачула ад мужа, што ніколі яго не кахала праз усё жыццё. Што гэта прыпадак, што нечаянна за яго выйшла замуж, а жанілася з ім. І што дзеці гэта таксама якаясьці, як бы гэта балела. В які спосіб? Ад блізкага чалавека. Мы памяталі не толькі 5 хвілін, не толькі 5 дней, але некаторыя людзі памятаюць дзесяткі, нават стагоддзяў у сваім сэрцы носіць гэтай уразу, што дзесьці хтосьці ім перадаў, што гэтая сям'я проці нас, што гэты чалавек, блізкі быў калісьці, але сказаў такія словы і ніколі за іх перапрасіў. А Ісус Христос, які хадзіў па зямле, аздараўляў, карміў, суцяшаў, даваў надзею, навучаў, ад гэтых самых людзей, ад самых блізкіх, пачуў на крыжці, прадалі, мы не хочам яго бачыць, прэчці, няхай ідзе, няхай гіне на крыжовым шляху. Так яму і трэба. Гэта ж крыжовая смерць, найгоршая смерць. Для найбольшых преступнікаў была. Ісус Христос яе ве на сябе. Для найгоршых преступнікаў найбольшую муку. Чаму? Каб памерці за найбольшага грэшніка ў сучасным свеце. Каб паказаць, што ягоная смерць надарэмная, а мае прынесці асалоду. Крыж – гэта цярпенне. Хто адкідае крыж, той мае яшчэ большы крыж. Это логически? Хтосьці сказаў, ксёндз, гэта не логически. Я адкідаю крыж, маю яшчэ большы крыж. Это як прыпавесць пра людзей, якім на пачатку дарогі, каб яны ад пункту А до пункту Б дашлі, далі ім крыжы. І ідучы праз жыццё, хтосьці ішоў дзень, 2, 3 месяца, на 4-й месяц думае, цяжкі гэты крыж. А навошта я маю яго месцы так далёка? Адпілую кусочак.
адпілаваў кусочак, крыж палягчаў, ішоў ізноў некалькі тыдняў, альбо цяжкі крыж. Я яшчэ кусок адпілую, ізноў крыж палягчаў. А вот што нічога не здатася, крыж лягчэйшы. Мне прасцей ісці. Я ўзіраюся на тых, што цягнуць гэтыя вялікія крыжы, говорю, дурак ты, што так ідзеш. І сабе так кожны месяц абрацаў па куску, аж стаўся невялікі крыжок, такі маленькі. Але ў пэўным моманце дашлі да прорву, і тыя, што мелі доўгія крыжы, кинули на гэтую прорву, а сваім крыжы перайшлі на другі бераг, забралі свае крыжы, а той, што меў гэты кароткі крыж, астаўся паміраць у месцы, дзе няма спажытку, дзе няма яды, дзе няма вады, дзе пустыня, дзе сонца паліць, астаўся там на векі вечныя, аман жыць і паміраць для невядома для чаго, для якога цэлу. Не атрымаў сваёй узнагароды, бо там на канцы чакала некалькі мільярдаў даляраў, якія дадуць сапраўднае жыццё, але гэта вера, яна не меряецца ў грошах, прабачце, калі ласка. Крыж, што такое? Цяжар. Але Пан Jesús кажа, хто возьме на себе мой крыж, то скажу, ярмо моє легкое и крыж мой солодкий. Такие слова мы почуем в Святой Евангелии. Я хочу разуметь, разве что нелогически? Як это может быть? Крыж солодкий, ярмо легкое, якое на меня хтось наложил. Порівновую до припадку птушек. Орнитологи – это те люди, которые занимаются птушками, наукой про птушек. Заўважылі, што ёсць такі від птушак, які, калі трэба будзе пераляцець з севера на юг альбо з юга на север, у пэўным моменце у свой клюв бяруць галінку, але такую патаўшчэю, такая тоненькая, браўно такое вялікае, цяжкае вельмі, якое можа нават большае, чым яды. І узлятаюць з гэтым браўнём, ляцяць на север альбо на юг. Гаворыць, мы не ведалі на што, але пачалі назіраць гэтымі птушкамі і заўважылі, што ў пэўным моменце пасля дня альбо двух, калі гэтая птушка замучылася, яна апускалася над акіянам альбо над морам, клала на воду гэтае браўно і на ім сядала і адпачывала некалькі гадзін. Калі адпачыла, ізноў брала яго ў клюв, і ізноў узбівалася ўгору і ляцела ў прамежутку, якое было непрызначана. Гэтым і ёсць крыж, які для нас з'яўляецца асалодай і палёгкай, бо на ім чалавек можа адпачыць, можа убачыць сапраўдны сэнс жыцця. Бо той, хто адкідае крыж, той шукае лёгкага жыцця. Як мы ведаем, у сучасным свеце няма лёгкага жыцця. Ёсць турботы, ёсць цяжкасці, якія вельмі часта нас прыгнячаюць, прыдаўляюць да гэтай справаічаіснасці. І калі мы зразумеем, навошта яны нам дадзеныя, то мы, можа, будзем як гэтая птушка, падарвемся з гэтым крыжом, каб ляцець далей. Яшчэ адзін прыклад пра птушку. Не ведаю, ці знаеце вы, ці хто-нибудь з вас видзеў лебедзя, але хто бачыў прыпадкова, ці знаеце такую цікавостку пра гэтых лебедзяў. Арнатолагі таксама заўважылі сітуацыю, што калі мама лебедзь, і ў яе выклёўваецца малая лебедзёва, яна гэтага лебедзёнка прытуляе, абагрывае, яна корміць, яна ад сябе забірае, яна наражае сваё жыццё асабістае, каб яго абараніць неаднакротна. Але ў пэўным моменце, калі гэты маленькі лебедь уже дарастае, мама попадае ў шал, у вялікі шал. І арнатолагі сказалі, што ў пэўным моменце гэта заўважылі, хацелі кінуцца, каб ратаваць гэтага маленькага лебедзя. Чаму? Бо вона пачынае яго пляваць дзюбам, вельмі моцна піць яго. Так, але мы паўстрымаліся, паглядзець, што будзе далей. І аказалася, што гэтая мама начинае яго пляваць так, што гэтаму малому лебедзю уже начинае гэта ўсё валець. Ён паўстае і начинае бегчы, уцякаць, ад мама ходзіць за ім, яна яго пінае, б'е клювам і далей. Так моцна, што ў пэўным моменце гэты малый лебедь скорости развивая и поднимается, и взлетая. Гэтым і ёсць крыж Христа. Гэтым і ёсць гэтыя цяжкасці, якія мы атрымоўваем. Таму што, каб мы адарваліся ад гэтых рэчаіснасцяў, каб мы перайшлі яшчэ новы этап нашага жыцця, незвычайны этап, для якога мы пакліканыя. Каб нас хтосьці, каб нас бацькі калісьці не прымушалі, каб мы пайшлі ў дзетскі сад, каб нас бацькі калісьці не прымушалі, каб мы пайшлі ў школу.
Гэта бы не было бы нашего. Яны нас клявалі, нам гэта болело, нам гэта не падабалася. Мы лічылі, што гэта яны нас не кахаюць, бо нас аддаюць у дзецкі сад, у школу і так далей. А мы сёння ведаем, што гэта ўсё нам было патрэбна, каб з нас выраслі добрыя людзі, каб мы маглі перайсці нашыя этапы ў жыцці. Таксама і Христос, браты і сёстры, часамі накладвае на нас крыж нашего жыцця. Ён не даст нам так цяжалейшы крыж, чым чалавек можа ўзнесці. Але нашего жыцця, каб мы перайшлі на новы этап нашай рэчаіснасці, на новы этап нашага жыцця. Крыж – гэта таямніца. Што за таямніца? Пра яе даведаемся, калі ўжо з гэтага свету адыдзем. Адзін з аўтараў напісаў: хто шукае касцёл без крыжа, а хто шукае касцёл добры, лагічны, беспамылковы, справядлівы, той спатыкнецца аб труп Jesуса Христа на Голгофе. Хорошее слово. Бо мы сапраўды шукаем, каб у касцеле было ўсё лагічна. А чаму Jesуса Христа мы сёння прачыталі, прадалі з ненавісці? Быў нелагічны, быў незразумелы. Не так, як яны себе построили рэальнасць, будучыню, але іначай умелі паглядзець на гэтае сваё жыццё. І таму Jesуса Христа не разумелі, яго адкідалі. Што за чалавек, які нараджаецца, каб добровольна аддаць жыццё? Яны гэтага не могли зразумець. Нічога не адказваў, не апраўдваўся, калі яго абвінавачвалі. У галаве не мясцілася. І ў гэтым нелогіцы, у гэтым неразуменні Jesуса Христа яшчэ большай ненавісцю запалілі, каб яго аддаць на ўкрыжаванне. І апошні тэма альбо пункт нашего сегодняшнего споткания. Хочу зацитировать верш, вельми короткий, а два вельми короткие верши. Из некалькіх слов складаецца. Яна Твардовскага, ксяндза святой памяти. Але калі я часамі читаю гэтыя вершы ягоныя і задумваюся над значэннем таго, што ён там напісаў у некалькіх словах, сапраўды шукаю адказу, чи я разумею значэнне таго, для чаго я пакліканы. Паслухайце першы з іх. Крыж, улыбка, рана глыбокая. Гэта так проста, калі ты кахаеш. Крыж, улыбка, усмешка, рана глыбокая. Гэта так проста, калі ты кахаеш. Бо з гэтай любові Jesús Христос аддаў жыццё, і таму гэты крыж для яго быў так лёгкі. І другі. Крыж – гэта такое шчасце, што ўсё інакш. Крыж – гэта такое шчасце, што ўсё інакш. Веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного Зайца народженного, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного нестворенного, насудного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас людей и для нашего избавления зійшов з неба і втілавився від Духа Святого з Діви Марії і стався чоловіком. Укрижований так само за нас при Понтській Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч, і знов прийде в хвале судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, які Зайця і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков. Віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. Праз Ісуса Христа, який про свою муку і смерть на крижі выслужил людям избавления, узнесем до Бога Отца милосердности покорные молитвы. За святый костел, как Он принес терпячим с утешения грешных одного с Богом, Тебе просим,
За міжнародні організації, які не завжди служили справі спокою і поєднання людей. Тебе просимо. За усіх охрещених в Евхаристії не черпали моc для несення Христового крижа. Тебе просимо. За людей, які грех віддали від Христа, які не могли вернутися до Його, про глибокий жаль за грехи і щире покаяння. Тебе просимо. За наших близьких померлих, в особливий спосіб, Ян, Ванда, Вацлав, Мария, Мечислав, Ханна, Бранислав, Ядвига. Как добрый милосердный Пан, пробачил им провины и хранял супольность усіх святых. Тебе просим. За нас, удельников этой святой мши, как глубокое переживание пасхальных таемницев, наполняло нас спокоем. Тебе просим. Боже, Ты здобыл нас для Себе, брат, кровь Твоего Сына, выслухай наши молитвы и учеников, все люди открыли свое сердце для Тебе, одиного и соправдного Бога, брат Христа, Пана нашего. Благословленный Ты, Пане Боже, существу, дякуючи Твоей щедрости, отримали мы хлеб от земли и прах царств людских. Тебе его приносим, как оно стало для нас хлебом життя. Благословленный Ты, Боже, на веки. Благословленный Ты, Пане Боже, существу, дякуючи Твоей щедрости, отримали мы вином плод виноградной лозы и прах царств людских, как верные по Тебе, как оно стало для нас напоем духовным. Благословленный Ты, Боже, теперь и на веки. Молитесь, как мою и вашу яхвяру привел Бог, Отец Всемогущий. Нехай вам Бог прийме клятву Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Господу Святому. Пане, пред Богу Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость, хоть мы своими чинками не заслужили Твоей милосердности, однак сподеемся отримать ее просветлую святую яхвяру, раз Христа Пана нашего. Amen. Pan z Wami, ugoru sercy. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Naprawdę godna eta jest sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i wszędzie Tobie składali podzięku. Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny, Wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego, wielbłądny nad grzechom cierpiał za nas grzesznych i był niesprawiedliwie osądzony za nasze zloczyństwa, swojej śmierci On zmazał nasze prawiny, a Jego z mертвых powstania przyniosło nam zbawienie. Тому z усіми aniołami my Ciebie прославляем z радостью, usklikaючи: Święty, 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 Pan Bóg Wszechmogutny, nieba i ziemia, pełne chwały Twojej, Hosanna na wyżyniach. Błogosławiony Той, kto przychodzi w imię Pana, Hosanna na wyżyniach. Zaprawdy Boża Ty święty, krynica усялякой świętości, тому jedności z усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и послал на апостолов Духа Świętego, przez Chrysta prosimy Ciebie, Wszechmogutny Boże, становимся на колени. Освяти, как я дары ростом Духа Твоего, как я не станися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано.
Podobnym czynom po wieczery uzjął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i picie z jego uśmiech. Bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich буде пролита для odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć. Geta wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Папу Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Wspominając śmierci z mертwych powstanie Twojego Syna, a wieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich sławienia, dziękuję, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как у всех нас, пребывающих в теле и кровь Христа, Дух Święty собрал в одно. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonale w любови razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i всем duchowieństwem. Pamiętaj, jak samo praw bratów i sióstr naszych, jakie возбыли nadziei na воскрешение, za tych, za kogo молим się podczas tej świętej mszy i prosimy, kto własny Twojej wyszedł z tego światu i dozwolił uważać światło oblicze Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udział w życiu wiecznym, w jedności z Najświętszej Bogorodicy Pannej Maryjnej, ze świętym Józefem, jej brannikiem, świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem, Pawłem II, siostrą Faustyną i всеми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrystus, Chrystowi uchryliście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, wся poszana i chwała, razu w ziemiach i wieczny ja. Prosimy Ojca Niebiesnego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od zła. Ojcze nasz, który jest w niebie, Святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от зла. prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas, a do wszego słowa daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowali do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Твое благодарство и моc хвала на небе. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, spokój покидаю вам, spokój mój daju wam. Proszę, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a darycie go spokojem i jednością. Jaki żyjesz i władaniesz na wieki wieczne ja, spokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. И с Духом Твоим. Деревенця ближньому зна спокою. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який явиш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Баранку Божий, який явиш на себе грехи світу, а дари нас спокою. Woś baranek Boży, woś той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру Японію. Аминь. Я не варта, как ты вошел для меня, а я скажи только слово,
Коли можно, обмени мне, отмени от меня такие, как не пить его, нехай же станется твоя воля. Славлю Пана, Господи, Богородице, Бог веки наших, у сакраменте. славлю Пана, кожним моменте, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана, кожним моменте, о хлібі наживий у сакраменті. О хлібі нашими у сакраменте. Молимся. Пане, Ты умазал нас хлебом небесным и краснен Твоего Сына, дал нам надею на вечное житие, кое верим. Покорно Тебе просим, как прозрел от мертвых повстаний, мы досягнули меты нашего вандрования. Раз Христа, Пана нашего. Об'яви серця ще некілька хвилин. 2 красовика у четверг пам'ятка установлення сакраменту Евхаристії і святарства, святая мша вечері Пана відбудеться у 19:00, а після її адорація Пана Ісуса у темниці до 22:00. 3 красовика Великая Пятница, набожество Великой Пятницы розпочнем у 19:00 крижовим шляхом каля каплиці при умовах доброго надвор'я, які проведуть мужчини. Після набожества відбудеться перенесенням Najświętejszego sakramentu w grobnicу, gdzie rozpoczniется новенна перед Божьей милосердностью, а затем открываем песни жальбы. Адорация при гробе Ивана будет тревать до 23:00 у пятницу ближайшую, обовязываясь стислый пост. 4 красовика суббота великая, святая имша Вигилии пасхальная отбудется у 21:00. Благословление страв на Великодный стол буде відбуватися з 10 до 17 кожною повною годину. Інакше у 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А так само після пасхальної вігілії. У суботу, у цей день обов'язує устримання від м'ясних стравів. 5 красовика Великодная неделя, иначе из мертвых повстания Пана. Святая имша резурекция будет двоечку 7 годин раницы и у 9. У 9 будет отправлена за оружие руженцовья. Так само еще будет 2 имши у 10:30 и у 12. У этот день больше святых имшев не будет. Год тому назад еще была святая имша у 15 годин, а и там было
4 человека альбо 5, так что нам не потребно. 6 красовика у понеділок, другий день свято Святої Імші у 15 і 19. 12 это неделя Божьей милосердности в нашей парафии отбудется отпуск. Святую Імшу о 12 годині узначає біскуп Юрій Косовуцький, на яку сердечно запрошаємо. Святая Імша у 10:30 буде не співана, іначе буде читана. Півгодини перед Святою Імшою посередині можна скористати за святой сповіді. Так само у Великую суботу поміж годинами освячення, а у неділю з мертвих повстання Пана сповіді не буде, тому що тільки для людей хворих, які прибудуть. 11 красовика у суботу у Буцлаві відбудеться 7-й день агульно-білоруської новини, виразом якої є наша вдячність Богу за 35 років відновлення структур католицького костюла в Білорусі. Проведення цього дня доручається нам, айцам Михайлівним, член нашої парафії. З цієї нагоди буде організована супольна пілігримка у Буцлав. Записуватися можна у закристі або по номеру телефону, який знаходиться на дошці об'яву. До 5 красовика включно. Так само всі об'яви можна зайти на дошці об'яв, а так само там є QR-код, який можна засканувати і перевести на наші сторонки, де ці об'яви так само виставлені. Как не звонить, не питать, а там все есть в интернете. Адорация Пана Єсуса на Святейшем Сакраменті 14-19. Дякую за хвірування на будову, особливо всім, хто причинився до приготування вірвочок на сьогоднішній день і так само розпроваження. Шмат таких людей згодилося, шмат хто робив, хтось по 10, хтось по 20. А і так само дякую нашій суполці парафіальній, яка там кажанчина, некілька штук. Их собралось, я говорю, зробим больше, чем 1000 вервочек. И так накатали больше, чем 1000 вервочек. Разных нагожості. Нехай добрий милосердний Пан за это им отвдячить. Столько он ведає, сколько праці не вложили. Дякую за удел у суботнику, за співоправу літургічну і прибирання каплиці. Помолимся за всіх вас, по святкові дні народження, іменини, юбілеї. За добродеев хиродавцев нашей парафии, помню добродеев до Церкви Божьей милосердности, и за померлых полицанных годе Святой Імши, отдаючи кожного подопеку Матери Божией Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорячай молитву нашу, и от всякой злой пригоды. Добавляй нас Анна хвалебная и благословенная, упование наше, отрадуха наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Ну, кто не слушает, как Сара пройдется на этой парне, вам хорошая, моя надеюсь, что вы держите. Ну и добре, что вы есть, что приходите, нехай Бог вас благословляет и одолит потребным здоровьем и радостью на этой час и родине и на святых звездах повстания. А так само на целое житие. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа. Святый Архангеле Михаиле. Устам обороны, собрать спокусы и восстать злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будуть снують по світі.